Вітаю! Сёння мы пагаворым пра чалавека, чыё імя, па сутнасці, і ёсць пачатак сучаснай беларускай літаратуры. Гэта постаць, ведаеце, надзвычай складаная, шматагранная і, проста неверагодна драматычная. Так што давайце паглыбімся ў гэтую гісторыю. У гісторыю Францішка Багушевіча. Толькі удумайцеся ў гэтае спалучэнне. Юрыст, які ў судах б'ецца за простых людзей. Паўстанец, які літаральна са зброяй у руках ідзе змагацца за свабоду. І паэт, які ночью употай піша на мове, якую імперія спрабовала сцерці. Гэтыя тры ролі не проста неяк там суіснавалі ў адной асобе. Не, яны спляліся ў адно цэлае, стварыўшы абсалютна унікальную постаць, сапраўднага абаронцу свайго народа. Но каб па-сапраўднаму зразумець, кім жа стаў Багушевіч, трэба, канечне, вярнуцца да самых вытакаў. Давайце паглядзім на тую зямлю, якая яго сфармавала. Зямлю, якая стала для яго, з аднаго боку, крыніцай натхнення, а з другога — найвялікім болем. Дык вось, нарадзіўся Францішак Казіміравіч Багушевіч на Віленшчыне, у Свіранах. Это, дарэчы, сёння тэрыторыя Літвы. Але, ведаеце, месца нараджэння гэта адно, а сапраўдны родны кут, тое самае гняздо, гэта зусім іншае. І для яго такім месцам сталі Кушляны, што ў цяперашнім Смаргонскім раёне. Сям'я перабралася туды яшчэ да 1846 года. І менавіта там прайшлі яго дзіцячыя і юнацкія гады. А вось тут пачынаецца самае цікавае. Тая першая хата, у якой ён рос, на жаль, не захавалася. Але вось гэты дом, што мы бачым, Багушевіч пабудаваў ужо сам, у самым канцы 1890-х. І тут ён жыў і працаваў да канца сваіх днёў. А побач з гэтай сядзібай ляжыць легендарны валун. Паданне кажа, што менавіта пад ім паэт хаваў свае найкаштоўнейшыя скарбы, рукапісы і кнігі, якія нельга было паказваць уладам. Гэты камень з самага пачатку нібы сімвалізуе ўсю таямніцу, што будзе суправаджаць яго творчасць усё жыццё. Здавалася бы, адукацыя, юнацкія мары — усё магло б прывесці яго да спакойнай кар'еры. Але гісторыя ўжо рыхтавала для яго зусім іншы шлях. У паветры ўжо вісела напражэнне. Набліжалася падзея, якая не проста перапыніць яго маладосць, а па сутнасці вызначыць увесь яго далейшы лёс. Гэта было паўстанне 1863 года. Давайце пройдземся па гэтым шляху, бо ён вельмі паказальны. 1861 год ён заканчвае гімназію і едзе ў сталіцу імперіі, у Петербург. Але, відаць, адчуваючы, што хутка нешта пачнецца, ён доўга там не затрымліваецца і вяртаецца на родзіму. І вось студзень 1863 пачынаецца паўстанне, і ўся сям'я Багушевічаў бярэ ў ім удзел. Сам Францішак, што цікава, змагаўся ў тых мясцінах, дзе яго асабіста не ведалі. І гэта ў выніку яго і выратавала ад арэшту. У аўгустовскіх лясах яго цяжка паранілі, і ён быў вымушаны хавацца. Каб не трапіць у турму, ён уцякае в Украіну. І толькі ўявіце, цэлых 20 гадоў ён пражыве на чужыне, пакуль амністія новага цара Александра III не дазволіць яму нарэшце вярнуцца. 20 гадоў. Гэта ж, па сутнасці, цэлае жыццё. Там, ва Ўкраіне, ён атрымаў юрыдычную адукацыю, працаваў судовым следчым. Там жа ён стварыў сям'ю з былой мінчанкай Габрыеляй Шклённік. У іх нарадзіліся дачка Канстанцыя і сын Тамаш. Ён будаваў кар'еру, гадаваў дзяцей, здавалось бы, жыццё наладзілася. Але ўвесь гэты час ён жыў з думкай пра родзіну. І вось 1884 год. Ён нарэшце вяртаецца ў Вільню. Здавалася б, вось яно, можна выдыхнуць, пачаць спакойнае жыццё пасля доўгіх гадоў выгнання. Але не. Спакойным гэтае жыццё было толькі на першы погляд. Насамрэч, для Багушевіча пачынаецца перыяд неверагоднага ўнутранага напружэння, час падвойнага жыцця. Вось тут гэта вельмі добра бачна. Глядзіце, з аднаго боку быў Францішак Багушевіч, паспяховы паважаны ў горадзе адвакат. Яго праца была усім бачная, яна прыносіла грошы і нават славу. Ён жа ў судах абараняў у асноўным самых безабаронных – сялян, рабочых.
А з іншага боку існаваў Мацей Бурачок. І гэтая яго дзейнасць не прыносіла ні капейкі. Наадварот, ён траціў на друк кніг свае ўласныя, немалыя грошы. І галоўнае, гэта было смяртоўна небяспечна. Пасля паўстання влады выкаранялі любыя праявы самабытнасці, а беларуская мола была, па сутнасці, пад забаронай. Так што за выданне кніг, ды яшчэ і за мяжой, яму пагражала як мінімум страта працы, а як максімум – турма. А вось і ён сам. Проста угледзьцеся ў гэтыя вочы. Гэта здымак 1889 года, якраз таго самага перыяду. Вось так выглядаў чалавек, які кожны дзень хадзіў у суп, а па начах, хутчэй за ўсё, пісаў вершы, якія маглі каштаваць яму свабоды. Гэта твар, у якім адначасна і велязарная сіла, і глыбока-глыбока схаваны боль. Ведаеце, яго сучаснікі выдатна ўсё разумелі. Вось гэтыя радкі паэта Грыгора Семашкевіча, яны неверагодна трапна апісваюць саму сутнасць Багушевіча. І тут жа гаворка не столькі пра яго прафесію, колькі пра яго місію. Ён быў адвакатам і ў зале суда, калі абараняў сялян, і ў літаратуре, калі абараняў свой народ і яго мову. Так, днём ён паважаны адвакат. Але ўначы, нягледзячы на каласальную рызыку, Багушевіч распачынаў сваю таемную літаратурную місію. Ён выдатна разумеў, што ў той культурнай цішыні, якая запанавала пасля падаўлення паўстання, нехта павінен загаварыць. Бо калі не ён, то хто? Магчыма, ніхто. І ён загаварыў. Нават не так. Ён зрабіў выбух. Вось яны две яго галоўныя кнігі. Две бомбы, падкладзеныя пад шматкадовае маўчанне. Дудка беларуская выходзіць у 1891 годзе ў Кракаве. Это тэрыторыя Аўстра-Венгрыя. Аўтар нейкі Мацей Бурачок. Праз 3 гады ў Познані, а гэта ўжо Прусія, з'яўляецца смык беларускі. І аўтар уже іншы, Сымон Рэўка з-пад Барысава. Оба 2 разы за мяжой, пад выдуманымі імёнамі. І вось тут раскрываецца яго проста геніальная стратэгія. Навошта розныя псеўданімы? А каб стварыць ілюзію, што ў Беларусі уже існуе цэлы літаратурны рух, што ёсць некалькі паэтаў, якія пішуць па-свойму. Ён жа ў прадмове да смыка так і піша, маўляў, смык ёсць, а там была дудка, вот і мы зробім музыку. Ён нібы казаў, глядзіце, аркестр уже збіраецца, далучайцеся. Гэта быў бліскучы ход. І яго план спрацаваў. Гэтая музыка сапраўды загучала. Нягледзячы на ўсе забароны, яго кнігі нелегальна рознымі шляхамі траплялі на родзіму. Іх перадавалі з рук у рукі, як найвялікшы скарб. Вершы перапісвалі ў сшыткі, вучылі на памяць. А некаторыя з іх так моцна пайшлі ў народ, што людзі пачалі ўспрымаць іх як народныя песні, нават не ведаючы аўтара. Гэта быў неверагодны поспех. Рэакцыя не прымусіла сябе чакаць. Яго маладзейшы калега, паэт Адам Гурыновіч, напісаў яму вось гэтыя пранікнённыя радкі. І гэта ж не проста паэтычная падзяка, гэта дакументальнае сведчанне. Багушевіч дасягнуў сваёй мэты. Ён сапраўды збудзіў надзею і прымусіў людзей успомніць гукі роднай мовы. Яго музыка загучала па ўсёй краіне, яго пачулі. Але ў гэтай гісторыі, як і ў кожнай вялікай драме, на жаль, ёсць і трагічная нота. Яго творчы шлях, яго песня, яна абарвалася занадта рана. Памятаеце, ён марыў, што ў яго ўяўным аркестры нехта скрыпку драбе. Так вось, напрыканцы жыцця ён сам падрыхтаваў 3 зборнік і назваў яго «Скрыпачка беларуская». Але гэты рукапіс, ён проста бесследна знік. Мы, хутчэй за ўсё, ўжо ніколі не дарядаемся, якія вершы былі ў той кнізе. І гэта, без перабольшвання, адна з найвялікшых таямніц і страт ва ўсёй беларускай літаратуры. Але нават тут гісторыя робіць дзівосны паварот. Сама ідэя не памерла. У 1906 годзе, ужо пасля смерці Багушевіча, выбітная паэтка-цётка Алаіза Пашкевіч выдае свой зборнік і называе яго «Скрыпка беларуская». Это не мог быць проста збег абставін. Не, это быў сімвалічны акт, знак пераемнасці. Это азначала, што аркестр, які пачаў збіраць Багушевіч, працягвае граць. І што мы маем сёння? Памяць пра Багушевіча жыве. Вось гэты велічны помнік у Смаргоне толькі адно са шматлікіх сведчанняў.
І падумаць толькі, чалавек, які быў вымушаны ўсё жыццё хавацца і нават хаваць свае творы пад каменнем, цяпер стаіць у бронзе на цэнтральнай плошчы, як вечны сімвал нязломнасці духу. Вось такім ён быў, Францішак Багушевіч. Больш, чым паэт. Ён быў і стратэгам, і асветнікам, і абаронцам, чалавекам, які рызыкаваў абсалютна ўсім, каб вярнуць голас цэламу народу. І хоць мы ніколі не пачуем яго згубленую скрыпачку, музыка яго дудкі і смыка гучыць і сёння. І застаецца толькі гадаць, якія ж яшчэ мелодыі і якія песні маглі бы прагучаць, калі б тая апошняя песня не была страчана назаўжды.